Ганна Гуськова поедзе на Олимпиаду. Чаго чакаць? Беларуская легкаатлетка абышла Роберта Левандоўскі. Як так? І крынжовы паход у беларускую свядомасць Арыны Сабаленко. Гэта YouTube канал Часнок, мяне клічуць Ярослав Пісаренко, ўсіх вітаю і мы ўжо пагналі. Ну що, ляцім? Памятаеце, мы рассказывали вам про Марыю Жодзік. Гэта беларуска, якая не так даўно ўзяла грамадзянства Польшы і зараз зяе на міжнародных спаборніцтвах. Напрыклад, Марыя ўзяла адзіны медаль у складзе зборнай Польшы на чэмпіянаце свету па лёгкай атлетыцы, чым у пэўным сэнсе выратавала каманду ад ганьбы. Дык вось, наша дзяўчынка прымала ўдзел у галасаванні на лепшага спартсмена года краіны. Яна заняла 6-е месца, падаецца нічога выбітнага, нават не ў прызах. Але каб проста зразумець маштаб і сапраўдную крутасць гэтай падзеі, давайте я проста скажу вам, якое месца заняў Роберт Левандоўскі. Форвард Барселоны, ікона польскага футбола, стаў 7-м. То бок Марыя Жодзік каціруецца ў Польшы зараз вышэй, чым Роберт Левандоўскі. Вы разумееце ўзровень, так? І пакуль вы спрабуеце неяк працягваць існаваць з інфармацыяй, якую вам толькі што даў, пагаварым пра беларускі фрыстайл. Зразумела, ў кантэксце алімпійскіх гульняў, якія стартуюць менш, чым праз месяц. Зараз база. На зімовых алімпіядах у беларусаў гістарычна ёсць две дысцыпліны, якія традыцыйна прыносяць медалі. Гэта біятлон і фрыстайл. Беларускіх біятланістаў на гульнях не будзе, а вось фрыстайлістам дазвол далі. А скарысталася ім толькі адзіная беларуска Ганна Гуськова. Такім чынам, чэмпіёнка гульняў 18-го года, віцэ-чэмпіёнка 22-го і зараз пазмагаецца на вышэйшым узроўні. Да снежня 25-го года беларускія фрыстайлісты былі адхіленыя ад усіх міжнародных стартаў, таму было складана сказаць, на якім яны там узроўні. Пасля былі доўгія спрэчкі і толькі іск у міжнародны арбітражны суд вярнуў Гуськову на міжнародны ўзровень. Ужо пасля гэтага ў федэрацыі пачалі рыхтаваць візы для спартсменаў, каб тыя паспелі прыняць удзел у этапах Кубку свету. Пісалі аб тым, што і там не абышлося без складанасцяў, але мінула, даехалі. І на 3 этапах Кубку свету, дзе прымалі ўдзел беларусы, больш-менш паспяховай была толькі Гуськова. Таксама яна была самай стабільнай. 3 этапы, 3 9-х месцы. Дарэчы, вось як яшчэ раней тлумачыў поспехі Ганны Гуськовай яе былы трэнер Мікалай Казека, якога, як мы памятаем, пасля падзей 20-го года адхілілі ад працы з камандай. Я не разлічваў, што будуць высокія вынікі. 9-е месца нядрэнна для Гуськовай. Яна звычайна добра дабірае на працягу сезона. Мне вельмі крыўдна, што далёка аказаліся нашыя маладыя атлеты. Гуськовай зараз 33 гады. Я не ведаю, для яе гэта будзе апошняя алімпіяда ці не, але за ёй дакладна будзе вельмі цікава назіраць на гэтых гульнях. Яна прадстаўнік яшчэ той самай школы Мікалая Казекі. Ці будзе хто пасля яе, паглядзім. Але як падкрэсліваў сам Казека, пакуль маладыя атлеты яшчэ далёка. Далей, Віктор Гончаренко падкрэсліў, чаму ён набраў працу ў зборнай Беларусі. Бо самі ведаеце, усе ж вон кажуць, што не было куды пайсці, апошні шанец. Всё не так, гэтая версія ў сметнік. Што сказаў Гончаренко? Прапанова паступіла ў снежні. Не магу сказаць, што яна была складанай. Я ўжо абазначаў, што трэнер у любым відзе спорту марыць папрацаваць са сваёй нацыянальнай зборнай. Мяне, можа, крытыкавалі, што раней адмаўляўся, а зараз з-за адсутнасці прапаноў пагадзіўся. Прапановы былі. Гэтыя прапановы зараз з намі ў адным пакоі. Можа, прапановы і былі, але Гончаренко там канкурэнцыю прайграваў. Напрыклад, яго запрашалі ў азербайджанскі Навчы, але там абралі іншага трэнера, украінца Юрыя Вернедуба. У Акроне таксама адмаўляліся. Яшчэ раней была пэўная зацікаўленасць з боку кіпрскага Арэса, але там абралі іншага беларуса Артёма Радзькова. Карацей, батэ хіба толькі. Мне не вельмі верыцца, што былі нейкія сур'ёзныя прапановы ў Гончарэнкі акрамя зборнай. Разумею, што такія абставіны ягонага прызначэння вельмі псуюць казку аб тым, як усе доўга чакалі вось саюза Гончарэнкі і зборнай. І сам Гончаренко спрабуе неяк падкрэсліць, што не, гэта не з-за дрэннага жыцця ён пайшоў у зборную. Але мне ўсё роўна падаецца, што проста прапаноў не было, таму і пагадзіўся. Гэта не сведчыць аб тым, што ў Гончарэнкі нічога не атрымаецца, ці там атрымаецца горш, чым у таго Шаласа. Можа быць усякае, але прямо зараз у мяне такое адчуванне. Проста трэба было трэнеру знайсці працу, ўсё. Так, давайте зараз яшчэ такую тэму падымем. Я сапраўды быў вельмі ўражаны, калі прачытаў. Цытата легендарнага беларускага суддзі Вадзіма Жука аб тым, ці добра ён ведае беларускую мову. У апошні час яе падцягнуў. Шмат сайтаў чытаю па-беларуску, нейкія перадачы гляджу. Так што можна сказаць, засвоіў беларускую. Раней усюды толькі руская была. Магчыма, я асобныя словы зразумець не магу, але агульны сэнс выдатна зразумелы. Я сам нарадзіўся ў Міры гарадзенскай вобласці, але шчыра скажу, беларускай мовы ў дзяцінстве амаль не чуў. Вадзіму Жуку зараз 73 гады, вельмі крута, што нават у такім сталым узросце яму не западло прыкладаць нейкія намаганні, каб вывучаць нешта новае. Не для каго-небудзь, а ў першую чаргу для самога сябе. Ведаеце, мне папаўся адзін фрагмент, як Александр Гутар на канале Галявая перадача прыняў удзел у чэлленджы. Ён каментаваў футбол на беларускай мове. Вось гэты кавалак. Вельмі рана
пачалі радавацца гульцы Red Bull Зальцбург. Ох, ведаеце, з аднаго боку, ну хоць такая беларуская мова гучыць. Але калі ўдумацца, для беларуса размаўляць па-беларуску гэта, блядь, чэлендж. Тыпу, о, давай ты набярэш у рот вады і будзеш глядзець смешныя відосікі. Ха-ха-ха-ха-ха. Ці там, о, давай ты пракаментуеш футбол па-беларуску. Ха-ха-ха-ха-ха, як дзіўна гучыць. Паглядзім, што будзе дальше. Так, гэтага хлопца я ведаю, гэта Мінаміна, што зробіў Александр Хутар, і ён адбівае. Мінаміна расстроіўся, я не знаю, расстроіўся, засмушаўся, да? Засмучаны. І я разумею таксама, што такая ёсць зараз рэчаіснасць, беларуская мова загнаная пад плінтус. І вельмі цешаць такія штукі, калі чытаеш, што нехта проста ціха, спакойна і натуральна спажывае беларускі кантэнт ці размаўляе па-беларуску. Давайце нават так. Беларусь стане цалкам крутой нармалёвай краінай, калі навіна беларус перайшоў на беларускую мову не будзе нейкім нонсенсам, ці гэта нават не будзе навіной увогуле. Хочацца верыць, што гэта сапраўды толькі справа часу. І вось на гэтай хвале давайце прадпрымем яшчэ адзін крынжовы паход у самасвядомасць Арыны Сабаленкі. Я шмат разоў падкрэсліваў, што яна максімальна намагаецца трансляваць, што яна не звязана з Беларусі, яна грамадзянка свету і проста хоча гуляць у тэніс на вышэйшым узроўні. І сапраўды ў яе гэта вельмі добра атрымліваецца, адмаўляць ёй у статусе ну ніяк немагчыма. Але калі размова заходзіць пра Беларусь, то божачкі, лепшае, што можа сказаць тэнісістка, што яна з маленькай краіны і яна так вось прабілася да зорак са сваёй марай. Гэта лепшае, што яна можа сказаць. Бо ў іншых выпадках атрымліваецца ну увогуле нейкі набор стэрэатыпаў. Сабаленка завітала на расійскі падкаст Бенч. Там яе зацягнулі ў тэму беларускасці і, блин, што атрымалася? Зараз фрагменты гэтага эпічнага дыалогу. Што ў тебя осталось беларускага, што ты прям замечаешь? И я люблю картошку. Ради картошки я готова на все. Топ-2 тогда. Прям белорусского? Ну, ты можешь просто случайно сказать: эй, шуфлядку закрой. Чего? Нет? А, типа, рот закрой? Ну да, это же, я так понимаю, шкаф. Еще один белорусовед. У вас нет такого слова шуфлядка? Выразила искреннее недоумение теннисистка, не исправив при этом ошибку собеседника. Нет, это чисто белорусское слово. Напевно, такие диалоги могли б только хіба быть у Квентина Тарантино. Але Соболенко все ж таки згадала нечто белорусское. По-русски говорят пучок, а я как белоруска все время говорю гулька. Хотя и пучок и гулька это словы, якія добра знаёмыя расійскамоўным людзям. Просто, блин, ну, я не ведаю, тут размова нібы пра беларускую ідэнтычнасць, але яна на такім узроўні нібы з чалавекам, які там 4 разы ўвогуле ў жыцці чуў пра Беларусь. То бок такі ўзровень. Бульба, да і ўсё. Я люблю картошку. Да, это... Очень люблю картошку. Ради картошки я готова на все. Зразумела, што такое пазіцыянаванне гэта выбар самой Сабаленкі, але выглядае як нейкі жах. Уся беларуская ідэнтычнасць сціснута да жартаў пра бульбу. На гэтым фоне, дарэчы, як выглядае суперніца Сабаленкі па фінале Брысбена, украінка Марта Касцюк. Адразу пасля матчу тая падкрэслівала, што гуляць прыходзіцца з болю ў сэрцы. І што тысячы людзей ва ўкраіне зараз без святла і цяпла. А без святла і цяпла яны зразумела, чаму бо Расія ўжо які год бомбіць энергетычную інфраструктуру краіны. Сярод такіх людзей і сястра самой Касцюк. Так, сама тенісістка жыве за мяжой, але яна застаецца са сваім народам, яна падзяляе яго боль. Яна добра ведае, як жывуць людзі, з чаго яны пакутаюць. Для яе Украіна гэта не стэрэатыпы пра сала і гарілку, а нешта жывое і сапраўднае. Дарэчы, вось прачытаў, што яшчэ падчас украінскага майдана 11гадовая Касцюк амаль кожны дзень туды хадзіла і раздавала ежу пратэстоўцам. І зараз яна падкрэслівае, адкуль яна. Яна на ўвесь свет гаварыць пра тыя праблемы, якія сапраўды існуюць ва ўкраіне. Беларускія праблемы Сабаленку ніяк не турбуюць. Для яе гэта толькі нейкі токсік. Зноў-такі я разумею, чаму Сабаленка так робіць. Але калі пачынаеш у гэта паглыбляцца, тут слова крынж робіцца нават нейкім занадта стрыманым. Таму, на мой погляд, да Сабаленкі, канешне же, трэба ставіцца як да зоркі сусветнага маштабу. Яна топ-тэнісістка, але калі казаць пра яе як пра менавіта беларускую спартсменку, сапраўдна беларускую спартсменку, тут паўстае шмат пытанняў. Але свае меркаванні вы можете пакідаць у каментарах. І на гэтым у мяне ўсё. Дзякую вам вялікі за прагляд. Ставце лайки, подписывайтесь на канал і галоўнае, памятайце, што калі вы знаходзіцеся ў Беларусі, у першую чаргу думайце пра сваю бяспеку. Добрых вам навін. Пакуль.